Аўтамабілі звычайна ездзяць па дарогах. Уласнікі аўтамабіляў сядзяць у сярэдзіне аўтамабіляў і з дарогай звязаны не толькі коламі, але падаткамі і тэхнічным аглядам. Пра апошняе і пагаворым у рубрыцы «Барані сваё». Техосмотр не прохожу, потому что бешеные налоги на дороге. 4 гады таму ў Беларусі кіроўцаў абавязалі плаціць дзяржаўнае мыта за допуск аўтамабіля да ўдзелу ў дарожным руху. Аплату падатку прывязалі да тэхагляду. Яго не пройдзеш, пакуль не заплаціш мыта. І каля 55% аўтаўладальнікаў у Беларусі адмовіліся праходзіць тэхагляд. Сяргей, напрыклад, ездзіць без яго ўжо 4 гады. Апошнім часам з'явіліся навіны, што падатак плануюць адвязаць ад тэхагляду. З сярэдзіны 2019-го падатак можна будзе платить помесячно. В месяц 6 раз. Но за месяц платить я тоже смысла не вижу, потому что я целый месяц не езжу на ней. Аўтамабіль Сергею важыць больш за 2 тоны. Транспартавы падатак для такога аўта 196 рублёў на год. Гэта амаль 800 рублёў за 4 гады. А за 4 гады адсутнасці тэхагляду Сергей атрымаў усяго 6 штрафаў, сумарна на 275 рублёў. Я считаю, что проще заплатить штраф раз в год там, или 2, пускай даже 3 штрафа заплатишь, все равно будет дешевле. Чыноўнікі казалі, што сродкі, сабраныя за аплату транспартнага падатку, будуць накіроўваць на ўтрыманне дарогаў. Дзяржава тлумачыла, што грошы пойдуць на рэканструкцыю старых трасаў і на будаўніцтва новых сучасных магістраляў. Таму плаціць мусяць усе аўтаўладальнікі, каб ездзіць па добрых, своечасова адрамантаваных дарогах без ямінаў і калдобін. Когда ввели государственную пошлину на участок дорожного движения, уменьшилось количество людей, которые проходят техосмотр, по той причине, что для многих это довольно-таки серьезная сумма. Тэхагляд існуе, каб запэўніцца, што кіроўцы ездзяць на спраўных аўтамабілях. Пасля ўвядзення дзяржаўнага мыта на СТА «Універсал», што ў Заслаўі, стала прыязджаць удвая менш аўтаўладальнікаў. Праходзіць тэхнічны агляд таксоўцы і прадстаўнікі юрфірмаў. Людзі, для якіх працэдура ёсць допускам да працы, а таксама кіроўцы старой загартоўкі, якія прызвычаіліся, што ўсё мусіць быць паводле правілаў. Нету какого-то конкретности, потому что многие люди просто отвыкли проходить техосмотр. И поедут ли они после этого, тяжело сказать. Кошт дзяржаўнага мыта залежыць ад вагі аўтамабіля. Напрыклад, калі ён важыць менш за 1,5 тоны, фізічным асобам трэба аддаць дзяржаве больш як 73 рублі за год. Юрыдычным асобам за машыну, якая важыць тону, больш за 170. Калі аўтамабіль важыць 3 тоны і больш, грамадзяне плацяць каля 270 рублёў, а юрыдычныя асобы каля 350. Дорожный налог будет в районе 150 рублей, потому что на 2 года. И рублей там 20 с копейками на техосмотр. То есть все в сумме там до 200. У Станіслава машына, якая важыць менш за 1,5 тоны. Ёй няма 10 гадоў, а гэта значыць, што мужчына мусіць праходзіць тэхагляд раз на 2 гады. Тэрмін тэхагляду стасавага аўтамабіля скончыцца акурат перад Новым годам. Лішніх грошай не будзе, таму мужчына сумняваецца, ці трэба яму ехаць на СТА. Много людей говорили о том, что можно включить этот налог в стоимость топлива. И, соответственно, ты ездишь, ты платишь, ты не ездишь, ты не платишь. А так платят все. Непонятно за что. Дороги лучше не стали за эти 4 года. Цяпер распрацоўваецца новая схема аплаты дарожнага збору паводле прынцыпу «Колькі ездзіш, столькі плаціш». Кошт дзяржпошліны застанецца ранейшы, але пры выплаце яе адразу за год будзе паніжальны каэфіцыент каля 80%. За невыплату парушальнікам прапаноўваюць выстаўляць збор у двухразовым памеры. Пры гэтым чыноўнікі прапаноўваюць дазволіць фіксаваць парушэнні на фотарадары, якія сёння пільнуюць толькі парушэння хуткаснага рэжыму. З канчатковым парадкам выплаты чыноўнікі вызначацца да 1 лютага наступнага года.